вас шаноўныя сябры. Полацкі веснік заўсёды ёсць што пачытаць. Пераканайцеся ў гэтым самі. У рамках еўрапейскага тыдня мабільнасці ў поласку адкрылася першая веладарожка падрабязнасці ў свежым нумары. Чытайце актуальны матэрыял пра прамую лінію старшыні полацкага райвыканкама міколая Шаўчука. Ааўторак полацкія мытнікі адзначаюць сваё прафесійнае свята. З адным з лепшых прадстаўнікоў прафесіі пазнаёміцеся ў свежым нумары полацкага весніка. Дарэчы, як вы атрымліваеце сваю газету? Вядома, дзякуючы пошце. Журналісты нашай рэдакцыі раскажуць пра новае аддзяленне ў мікрараёне аэрапорт. Палацкі веснік друкую паведамленне акружных выбарчых камісій па выніках выбааў у палату прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэсублікі Беларусь. Адкрыўшы свежы нумар полацкага весніка вы ўпэўніцеся, нестарэюць душой ветэраны. Даведаецеся, як вырасціць небывало ураджай і скарыстаецеся інфармацыяй з дзелавога аўторка. Паважаныя чытачы, не забудзьцеся выпісаць любімую газету на кастрычнік, а лепш адразу на квартал. Полацкі веснік заставайцеся ў курсе галоўных падзей нашай полачыны.